Добрага дня, шановне господарство, спадзяюся. Дар'я Протасюк адзначылася адзіным і Маргарыта Міруца, яе памочніцы. Чацвёрты арбітр, мінчанін Іван Кавальскі, інспектор. Таксама Протасюк, тая самая футболістка, якая вось тым самым голам у Берасці вызначылася. Раней яшчэ 3 траўня ў 4-м туры футбольнай жаночай лігі. Гэта бялюткая каса, яе, конечно, вельмі выдае на футбольным поле. Смыкович можна біць па варотах, яна б'е. Вышэй змяшчаецца на бліжэй да цэнтра, а вось тут яе ўжо сустрэла Яцыновіч. Протасюк змагалася да апошняга. Пінчук можна паспрабаваць прабіць, і Пінчук б'е. Кваліфікацыі чэмпіёната свету 2027 з армянкамі. Падача Белай. І цяпер ужо Дзямідавай дакладнасці. Кісканен працягваюць другім тэмпам насядаць гараджанкі. Падача Дзямідавай, удар па варотах. Усё ж такі Марына Кісканен. Уважлівыя тыя самыя абаронцы, які уважліва зараз гуляла Мілена Нікіціна. Барацьба за мяч. Трэба біць па варотах, і гэта робіць Хотарова. Дабіванне, яшчэ адзін сейф Дар'і Вінаград. Ну вось зараз захаваць у сябе ў нагах, прытрымаць. Белая! Ох, вот это гол! Вы поглядите, что робит 75-й нумар. Ну, колькі там было до ворот? Ну, 1,32 м, пэўна. И ось так. Да, збянтэжаная абсолютно Дар'я Вінаград. Не чакала яна такога ад Валерыі Белай. Ну, я уже казаў, что гэта Дзямідава. І яе накрывае Смыкович. Ну, не ўсё ў гэтым матчы атрымліваецца у Марыі Дзямідавай. Ну, поле сёння будзе паднятае з рэзерва. Пінчук б'е па варотах. Ну, гэта зрабіў у перапынку. На поле з'явіліся Алёна Гусева і зараз Валерыя Богдан на Протасюк. Канешне, ніякага офсайда тут няма. Протасюк б'е па варотах, і мяч пераводзіць праз папярэчыну. Дар'я Вінаград застаецца у берасцейскіх футбалістак. Гэта Смыкович на Яцыновіч. Яцыновіч левай ногой б'е, але гэта, канешне, не праблема для Хотарова. Дзямідава. Казахстанка мяч накіроўвае ўнутр штрафной пляцоўкі. Кісканен! Гэта 1-0, а па выніках двух матчаў ужо і 2-0. Удар па варотах. Ну вось. Мінска. Яцыновіч выходзіць Уласевіч і гуляе вельмі. Ну, але цяпер ужо з ёй, прынцыпе, я так разумею, ўсё нармалёва. Удар па варотах. Ну, можна было зараз разлічваць на большае дынама. Яшчэ адзін удар. Ну, ось двойчы прабіла Мілена Нікіціна. Марчык запускае мяч у штрафную. Там галавой Ласенко гуляе. На падборы Ларына, Мірашніченка. На луге удар па варотах. І гэта сейф. Кацярына будзе рабіць падачу. Ну, так, да мяча дацягнулася, але... Ну и там что, хіба не было порушення правил на Дудко? Не было. Ось он момент. Не. Нікіціна. Нікіціна наперад на Гусеву. Гусева, ну, імкнулася скинуть мяч. Може фінала Фонбет жаночага Кубка Беларусі. 2-0 по суме дзвюх гульняў на карысць Мінска. Спокойно. Ну, 10 хвілін як мінімум. Падача да Смыкович. На гэта увагу не звярнула. Капыша. Падача. Мяч у стойку трапляе, выбівае яго Белая. Ну вось. Падача. Бліжэй да штрафной пляцоўкі. Трэба выходзіць з варот. І гэта робіць Уласевіч. Ой-ой-ой. Гэта пенальці. Гэта пенальці. 11-метровым ударом Капыша трапляе на устойку, добивания, и Уласевич свою команду выратовала. Пасля добивания, да. Ну ось хто мяч добиваў у вароты, я па шчырасці не побачыў. Кідвае Валерыя Богдан мяч, і гэта апошняе дзеянне футбалістак у гэтым другім чвэрцьфінале. 1-0. З намі Андрэй Ільеня для вас працаваў у эфіры YouTube канала «Женский футбол Беларусі». Усяго добрага, до новых сустрэч.